Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з нашым гостем, палітычным аглядальнікам Віталём Цыганковым. Прывітанне, Віталь. Прывітанне. Рады, што завітаў, і рады, што часцей апошні час стаў завітаваць да нас, бо і падзеяў шмат, ну і заўсёды цікава цябе тваё меркаванне паслухаць. Слухай, давай, можа быць, мы для разгону і схапіўшы за хвост самую апошнюю там навіну, гэта заканчэнне і падвядзенне вынікаў выбараў каардынацыйную раду. Ты такое досыць правакацыйнае, іранічны, ну хай сабе будзе іранічнае падсумаванне зрабіў, сыходзячы з таго, што большасць галасоў, пераважную большасць галасоў, неважна ўжо колькі іх там, але ў адсоткавым вымярэнні атрымаў Павел Латушка, ну дакладней спіс Латушка і Рух за свабоду, 42 там с хвостиком, і ты написал, что ну гэта сведчанне того, что беларусы любяць чыноўнікаў, нават начальство калі... написал, начальство. Ну добра, выбачает за недокладнасць цытавання класіка. Але ўсё ж таки іроніяй, а калі без іроніі, што б ты сказаў про гэты вынік гэтай выбарчай кампаніі? Ну, калі без іроніі, то так і можна было прадбачыць, но людзі, тыя, хто дабрались праз всякие перашкоды і маральныя, арганізацыйныя да галасавання, яны прагаласавалі за человека справы, за людей справы, ну, то бок за блок Латушки, за той, хто нехта по-іхняму можа рабіць. І было калі ўражанне, што так актыўна выступалі, ну, скажем, некаторыя, ну, то, што называем пазіцыя в апозіцыі, некаторыя іншыя прадстаўнікі блокаў, і яны круціліся актыўна ва ўсіх СМІ. Я б не сказал, што ў іх неяк менш было паблісіці чым у блока Латушки, але атрымалі свае 5-10%, так? А ты, хто вот, ну, Латушка і, скажем, яшчэ блізкі да яго, это еўрапейскі выбар, это таксама каляофісная фракцыя. Магчыма, яны возьмуць яшчэ АГП, аб'яднаная грамадзянская платформа, вось, свой нейкі блок, і яны складуць уже амаль 2/3. Там я прыкінуў, дакладна, у іх там 60%, можа яшчэ взять некалькі дэпутатаў, і будзе так званая канстытуцыйная большасць. Так што ў гэтым новым складзе канстытуцыйнай каардынацыйнай рады будзе яшчэ большая большасць у, скажем, прыхільнікаў кабінета, а не ў то, што мы называем апозіцыя. Мінулым былі даволі гучныя апозіцыйныя фігуры, ну, умоўна называем, гэта вось блок Кнуровича, Прокоп'ева і Егорова, зараз яны не пайшлі, а іншыя вот там блок, который такі спадар Колас означалі, военаступ, ну, показали даволі сціплыя вынікі. Вот это основные, так сказать, внутри координацыйной рады основные вынікі. Что тычыцца знешніх вынікаў, то я вот, ну, таксама думаю, все дастаткова посерединке прошло прогнозы, в тым сэнсе, что, ну, реалістычныя людзі і вакол 2000 крутіліся, что проголосовало 200, но маючы на увазе не там год назад, а вот в апошнія тыдні, калі там нават в нейкіх чаціках рабіліся ставкі, каля 2-3 тысяч это была самая популярная, самая реалістычная прагназавальная лічба. І я так думал, дарэчы. Ну, вось в дадзеным выпадку так і атрымалася, но калі б не гэтыя атакі, калі б не перашкоды, што некаторыя заяўляюць ледзь не 6 гадзін галасавалі, калі б не перашкоды арганізацыйныя, што, ну, можна галасаваць только маючы пашпарт, а некаторыя там, напрыклад, пашпарт ляжыць в польскіх нейкіх структурах і чакае там рашэння, а нема, а пашпартнага Беларусі нема, то бок патэнцыйныя выбаршчыкі не змаглі прагаласаваць. Ну, вот при всех этих негативных моментах, ну, было бы, может, там 5-6 тысяч, это был бы некий идеальный вариант, з улікам, что пройшло 2 гады з мінулых выбораў, калі было 6706,7, а зараз 2100, в 3 разы меньше. То бок такое дастаткова реалістычнае. Ты меня спытаешь, як это, нават не спытаешь, я уже отказываю, як это далей, значит, журналисты перахопліваюцца тым, як это далей паўплывае на, ну, так званую легітымнасць і, ну, нейкую... Я трошку інакш, больш рэзка паставіў гэтае пытанне, ці не сведчанне гэта ўсё ж таки таго, што каардынацыйная рада аджыла сваё, і как бы трэба нават не казаць пра нейкія рэформы, а сапраўды, як это там нехта пажартаваў, зняць сядло з этой мёртвага коня і там как бы рухацца іншым шляхам. Ну, просто что ты, хто прапанова іншым, а якім? Ну, все равно будзе... Становчы сход. Усова не читаешь, да? Да, нет, ну, нейкі, то бок іншая структура, которая бы включала всіх, ну, формально кажучы, хто не
дазваляў тым людзям, якія кажуць зараз пра нейкую там смехотворнасць, там непрэзентатыўнасць выбараў каардынацыйную раду, удзельнічаць у іх в сваёй якасці, таму ж там што удзельнічаць у тым, што как бы ўжо аджыло сваё, вот по прынцыпу Бабарыкі, толькі псаваць сабе рэноме. Так, Бабарыка я ж таксама прадпісала, вырашыла не ўдзельнічаць у гэтых гульнях песочніцы. Вось, але калі сапраўды будзе згода ўсіх ад Бабарыкі да Пазняка, што мне цяжка ўявіць, да цяперашніх дзеячаў каардынацыйнай рады і пераможцаў выбараў ёй, што трэба замест гэтага скласці нейкую больш шырокую кааліцыю і склікаць нейкі больш шырокі, што заўгодна, як называць его, нацыянальны сход, што заўгодна. Вось, то я буду толькі за. Просто, как бы ніхто на гэтую ініцыятыву неяк, акрамя некалькіх палітычных сілаў, якія ее вылучалі, ніхто не адгукаўся. В чым же праблема? Яны кажуць, офісныя не адгукаюцца. Стварайце сваю альтэрнатыву, хай за яе прагаласуе не 2000, правядзіце выбары, за якіх за вас прагаласуе 20 000 альбо 200. Тады мы будзем глядзець, вот там вот намного ўсё лепш. Ці другі варыянт, значыць, калі вы хочаце ўсіх аб'яднаць, то да, прапануйце ўсіх аб'яднаць, а калі офіс па тых ці іншых прычынах ці іншыя з вами не ідуць на агульную мову, значыць, можа быць, спачатку вы всех там абразілі, усіх там абмацюкалі, а потым прапануеце на нейкую ісці агульную, не знаю, канферэнцыю, аб'яднанне, то это таксама так не робіцца. Спачатку назваць іх агентамі, а потым казаць, давайте мы все аб'яднаемся. Хто ж на это пойдзе? Ёсць у людзей нейкія нармальныя чалавечыя пачуцці, там, не ведаю, гордасці, гонару, калі яго абражаюць, а потым кажуць, давайте шосьці разам рабіць, это не заўсёды так працуе. Я лічу, што многія беларускія палітыкі за мяжой моцна аддаліліся ад рэальных інтарэсаў і праблем беларускай дыаспары. Магчыма, варта быць бліжэй да звычайных людзей, больш слухаць і лепш разумець іх. Таму такі вынік. Вось піша Анатолій. Можа быць, сапраўды страцілі давер ужо дэмакратычныя структуры. Каардынацыйная рада можа яго і ад пачатку мела мізар, расчараваліся, агентура, і ўсё астатняе. Гэта ёсць про то, што страцілі даверы, там каардынацыйная рада, вот кажуць, дзе справаздача аб дзейнасці. Гэта ж умоўны парламент, протапарламент. У тых краінах, дзе ён існуе, ён не прымае выканаўчых рашэнняў. Парламент прымае законы, паводле якіх дзейнічае выканаўчая ўлада, там прэзідэнт і кабінет міністраў у любой краіне. Наш парламент не можа прымаць такія законы, он не прымае законы. То бок ён такая, орган такой для нейкай палітычнай актыўнасці, координации, некой активности, которую сами уласна там дзеячы координационной рады могут проявить в рамках своих довольно сціплых полномоцтв. Вот они падчас выбарчай кампании некоторые ходили там на пикеты каля розных гэтых эміграцыйных польских структураў. Вот мы обороняем правы беларусаў. Чым пикетом? Не обороняем, скажем, притягиваем увагу до того, что мы будем оборонять. Нават калі вот вы выбрались яны координацыйную раду, як они будут? Калі сама уласна кабинет Тихановской знаў, там постоянно ходзіць там Латушка, Михаил Кирилюк, як праўнік НАУ, на всялякія сустрэчы з гэтымі эміграцыйнымі ўладамі Польшчы. Не буду казаць про свой выпадак несчастны, але з документами, скажем так, осторожно. Але, то бок от этих сустрэч они стараются, як бы не так уж много пакуль вынікаў. Польскія ўлады праводзяць свою палітыку, не вельмі арыентуючыся на то, что их просіць Латушка с Кирилюком. То есть проблема-то у чым? Что Латушка с Кирилюком, там, и я не ведаю, Мацеевской и Добровольской дрэнна просяць. Ці ўсё ж таки польскія улады кіруюцца сваімі інтарэсамі. Конечно, яны робяць, ты кого ты перелічыў, то, што могуць в рамках сваіх паўнамоцтвах і в рамках напірання на тыя законы, якія існуюць в Польшы і якія існуюць в Еўрапейскім Саюзе, выйграваюць суды, як там про гэта было некалькі выпадкаў, калі наши адвакаты, Мацеевская, Добровольская выйгралі. Вось, але яны не могуць змяніць польскую палітыку. Яны могуць только
отвоевать тое, что ёсць і так по закону. А калі зараз польская палітыка арыентавана на абсалютную, ну скажем, неспрыяльнасць да всіх мігрантаў, тым ліку беларусаў, што я лічу дастаткова глупы, но трэба как-то аддзяляць все-таки розных мігрантаў в залежнасці ад іх карыснасці да Польшы. Беларусы все плацяць падаткі, беларусы все працуюць, гэта карысныя для дзяржавы мігранты. А вот у іх агульная такая антыэміграцыйная палітыка, якая мела б месца для тых, скажем, мігрантаў катэгорый, которые не приносят эканамічную карысць дзяржаве, которые приносят злачынства дзяржаве. Мы ведаем, з якіх это рэгіёнаў. Так, чакай, что ты вот зараз гаворыш? А як же ж вот это самое, что это Тихановская во ўсім виновата? Ты что, Спарыша не читаешь, Петрухина, усіх остальных? Я могу и прочитать, хотя не обовязково, але выводы буду сам робить. Не, Тихановская не надо, это польская политика, якая, робіцца аб'ектыўна, да, існуе, тут намага, наколькі стараецца там структуры, скажем, НАУ, Латушкі і Тихановская, яны спрабуюць рабіць, але кажу, ёсць пэўныя абмежаванні, якія рамкі гэта агульная польская палітыка пагоршылася, безумоўна, за апошнія 2-3 гады. Мы бачым, колькі в СМІ ёсць гісторыі, аднаму беларусу не далі часовы побыт таму, што там паперку неправільна запомніў, другому не далі таму, што ён меў нестабільныя доходы, облдоход даволі вялікі, там 200 000 злотых, айцішніка, але ён быў раз 3 месяцы. І польская бюрократы не дала ему часовы побыт чарговы раз, паколькі вот его нестабільны доход, не кожны месяц. Ці там один беларус не паведаміў пра змену працы. Это як бы трэба, але многія про это не ведалі. На якая, в принципе, розніца? Працуе, а там перешел с одной фирмы в другую, не паведаміў польскім структурам, так позбавілі. Этого не было в 21-22 годзе. Зараз гэта ёсць. І гэта мне актыўна не падабаецца. Я лічу это неразумнай палітыкай, менавіта вот в дачыненні да закона паслухмяных і працавітых мігрантаў, якімі з'яўляюцца пераважнай большасці беларусы. Ну что ж, давай, можа быть, ўсё ж таки там координацыйная рада, паглядзім, что там далей будзе, ці ёсць у яе будучыня, ці няма ў яе будучыні. Я, дарэчы, думаю, што гэта пытанне паўстане вот па гэтых выніках галасавання і выбараў, і оно не то, что вот все, прошли выборы, поставили кропку. Мне здаецца, и внутри вот политичных сил, и там, и заявляли, что может лепш перанесці, пакуль такая ситуация. Но я просто не бачу, калі перанесці, чым может ситуация кардинально полепшыцца. Палітычная актыўнасць при отсутности там нейкіх ярких палітычных падзей угасает, а натуральна про это мы с тобой говорили, я у тебя в эфире говорил в 21 годзе, что это будзе. Вось. Але все ж можа, як 20-й год для многіх з ніадкуль з'явіўся, да? То і ж 26-й можа з ніадкуль з'явіцца. В тым сэнсе, што падзеі ў Расіі, падзеі вакол украінска-расійскай вайны, і яшчэ невядома, як будзе Украіна паводзіць дачыненне да Беларусі, штосьці можа, такое адбыцца, што раптам палітычная актыўнасць абсалютна падскочыць, як было ў Беларусі, не в тых маштабах, кажу, параўнальна з тым, што зараз ёсць, мы все думаем, што все будзе пагашацца і далей, а гэта зусім не абавязкова. Там паміж першай рускай рэвалюцыі, другой там 12 гадоў, у нас там 6, это уже не так і мала. І пакуль все шло, да, на такое, і мы думаем, что это далей будзе ісці, это зусім не абавязкова. Можа здарыцца вакол нас і в Расіі, в Украіне такія падзеі, што раптам палітычная актыўнасць павялічыцца, народ запатрабуе нейкіх там новых выбараў, координацыйную раду, нейкого больш актыўнага ўдзелу эміграцыі ў беларускім жыцці. Все гэта трэба улічваць, што няма нічога такога перадвызначанага. Можа ўсё змяніцца, конечно, с аднаго боку, з другого боку мы бачым, як по закліку трампійскага прапаведніка Чижоўка-Арена моліцца за Лукашенко. Мы до гэтага з тобой вернемся яшчэ. Я зараз просто пакуль далёка не адышлі ад магчымых зменаў. І слухай, вот апошнім часам Зеленскі вельмі часта звяртаецца да тэмы Беларусі, але у ракурсе пагрозы, якая павялічваецца з тэрыторыі Беларусі. Намёкі там, што мы тут рыхтуемся, мы ведаем, усё астатняе. Была справаздача з мяжы дакладней украінска-беларускай, дзе там усё мінныя шэрагі, рвы, калючы дрот і ўсё астатняе. Мадзяр, камандуючы беспілотнымі сістэмамі Украіны, таксама некалькі допісаў прысвяціў Лукашэску, як ён пісаў, с намёкамі, што толькі дзёрнішся, наши беспілотнікі далятаюць за 2000 кіlometrаў у Расію, далятуць і да Дроздоў. І гэтак далей. З іншага боку, мы бачым вучэнні вось гэтыя з ядзернай зброяй.
і як піша Мікола Статкевич у сваім тэлеграм-канале, што пад выглядам вучэнняў часцей за ўсё нешта і здараецца. Сыходзячы з гэтага, вот як ты, наша любимая тэма, ацэньваеш верагоднасць усё ж такі узнікнення новай хвалі пагрозы з тэрыторыі Беларусі? Да, но гэта зноў-такі, калі ідзе такое напластаванне інфармацыі, ну цяжка часам на такой інфармацыйнай хвалі захоўваць холодны розум. Паспрабуем, да? Але мне здаецца, якраз я хацеў, калі слухаў твоё пытанне, адразу ставіць рэпліку, і што паказальна, на все гэтыя пагрозы, абразы, наезды з боку Кіева, Украіны в шырокім сэнсе, Лукашенко не рэагуе. Ён засунул язык невядома там куды свой і ёсць меркаванне, што где-то Путіну куда-то там в одно место. Это не аналітычнае меркаванне, але да, там яму і месца і аднаму і другому, але ён маўчыць. І гэта, памятаеце, як раней ён рэагаваў там на Зеленскага і якімі словамі называў, а зараз уже месяцамі его паносіць, скажем, Украіна і сам Зеленскі, гэты не адбрэхваецца, маўчыць. Вось, таму што все змянілася. Вот гэта палітыка Украіны, якую мы аналізуем за, ну, прыблізна паўгады апошняя, яна радыкальна змянілася па некалькіх прычынах. Украіна уже не баіцца вот таго самого, пра што вы задаеце все пытанні, адкрыцця другого фронта. Каб яна боялась, она была бы такой, как оно было в 22-м, 23-м годзе, Лукашенко не раздражняць, с Тихановской не сустракацца, не абзываць его. Гэта было бы, иначе мы его будем раздражняць, ён на нас нападзе з поўначы, навошта нам это трэба. Теперь они давно зразумелі, что этого не может быть. Теперь, что Лукашенко боится Киева, а Киев давно не боится уже официального Минска. Больше за то, что он не боится, он все больше активно показывает, что сила на их боку. И, ну, там, не ведаю, поспехи, не поспехи, но то, что можно оценить, як сапраўды украинские дроны бомбять российские, не просто уже нафтоперапрацоўчыя заводы, а российские городы. Ну, уже Москву, да, как бы... Да, показывая, наколькі украинцы, ну, может быть, не ведаю, там уже занадто нават адчуваюць свою силу. Вось. И гэта один момент. И на адчуванні гэтай силы яны ўжо адпаведна з пазіцыі сілы размаўляюць эфектыўна Мінскам. Гэта один бок. З іншого боку, так, гэта рэакцыя Киева на тое, то што таксама трэба прызнаць все большее втягванне Беларусі в арбіту расійскай ваенкі і расійскіх военных там падрыхтаванняў. Вось. Але по-ранейшаму, ну, ёсць там і вытворчасць, ёсць там і всякія гэтыя дроны праз нашу тэрыторыю, праз беларускую прылетаюць, і нейкія гэтыя, як называюцца, пункты радыёлакацыі. Да, которые эти дроны накіроўваюць, і которые украінцы адкрыта заявляюць, што з'яўляюцца мішэнью, так сказать, адкрытай целью для украінскіх удараў. Я не выключаю, што вот это якраз можа адбыцца не па заводах, а па нейкіх вот таких тэхнічных установак, якія дапамагаюць дронам ляцець. Цалкам магчыма, што ці з тэрыторыі Украіны, ці, што менш верагодна, знутры Беларусі, яны паспрабуюць гэтыя установкі знішчыць, калі яны яшчэ, так сказать, працуюць. Так што гэта спачатку вот такая рыторыка, она, ну, ведзе падрыхтоўку да магчымых нейкіх такіх дзеянняў, которые, ну, вот этой рыторыкай трэба апраўдаць, бо Беларусь рыхтуецца там да нападу, а у іх ёсць уже такія там установкі дронавыя, і мы, каб прыдухіліць гэта, ну, вот удар возмездия, так сказать, попереджальник, это Израиль весь сейчас робит, да, он же не нападает ни на кого, он же весь сейчас, типа, обороняется там от кого-то. Вот на Иран напали, типа, покольки Иран, ну, ядерную зброю как бы не имел, так вот и Америка с Израилем на Иран напала. Как это там было? И если бы мы не нанесли упреждающий удар... Да, это вот Лукашенко ты слышишь, але, ну, цалкам магчыма, что, ну, вся эта риторика до такого ведзе, але тое, до чего она меньше за все ведзе, я чарговы раз буду на этом настойваць, просто пакуль не тому, что я в нешта там веру, а пакуль, ну, аб'ектыўныя дадзеныя кажуць про тое, что нейкага удара з тэрыторыі Беларусі наземнымі войскамі по Украине не можа быць. Ну, наземнымі так, але вот зараз, калі ўзяць ўсё ж таки... ядерные вучэнні. Да. Ну, конечно, кожны раз, асабліва калі у России абвастраецца ситуация на фронте. То, что мы зараз констатавалі, у іх не вельмі хороша. Есть же нават паведамленне там про украінскі, ну, невялікі наступ на паўднёвым накірунку, там, запорожскім. Ну, істотны даволі параўнанні з тым, што это все было... На России была инициатива
апошні як мінімум год, а тут вот украінцы пачынаюць наступаць, і плюс гэтыя атакі на Расію. Толькі іх абвастраецца, яны пачынаюць пагражаць свой ядернай дубінкай. Москва пачынае. В дадзеным выпадку яны яшчэ вот присабачылі да гэтага і Беларусь. До это, конечно, ім, ну, каб баяліся яшчэ і Беларусі, што мы атуль можам ударыць. Дасюль ніхто дакладна не ведае. Ніхто не сказал 100%, что это ядерная зброя ёсць на тэрыторыі Беларусі. Але вучэнні праводзяцца. Ну, вучэнні праводзяцца, яны ж не толькі там беларускія, а чытал сёння про гэтыя вучэнні, яны там 60 тысяч людей, это, ну, все там на 90, там, не знаю, 5% на тэрыторыі Расіі гэтыя вучэнні, но таксама закранаюць гэты аб'ект ядернай зброі, который нібыта ёсць, нібыта няма на тэрыторыі Беларусі. Я это расцэню як вот такое падвышэнне ставак, пагроза, што калі вы працягваеце такую дапамогу Украіне, калі Украіна працягвае так свае гэтыя нахабныя акцыі, не забывайце, што у нас ёсць ядерная зброя, і мы не выключаем магчымасць ее прымянення. Вось, і вот дзеля гэтага праводзім вучэнні. Ну вот гэта, ну, такая, в принципе, даволі традыцыйная расійская рыторыка. Ну, што тычыцца вот удару з тэрыторыі Беларусі, то я кажу, ну, такі расійскі гісторык і публіцыст Фельшинскі, з ім 23-м годзе яшчэ в інтэрв'ю на Свабодзе я про это, ён мне про это гаварыў. Было тады даволі такое гучнае інтэрв'ю, што Расія хоча размясціць на тэрыторыі Беларусі, каб ударыць з тэрыторыі Беларусі, каб адказ, удар пішоў на Беларусь. Ну, это даволі такая логіка, ну, скажем, нармальная. Вось, і ну, супраць яе асабліва нічога не скажаш, только, ну, скажаш тое, што все-таки, ну, такі сцэнарый ядерного апокаліпсіса, он не прадугледжвае нейкі адзіночны удар. Ну, Расія разумее, што нанясе на з тэрыторыі Беларусі удар ці з тэрыторыі Расіі, адказ будзе па тэрыторыі Расіі. Ну, вот людзі, калі кажуць пра гэта, што, вот, маўляў, з тэрыторыі Беларусі, каб только было на Беларусь удар в адказ, ну, это ж не так. Адказ будзе па тэрыторыі Расіі па всёй. Па всіх ее, там, подлодках ядерных, по всіх ее шахтах, дзе ёсць ядерная зброя, па сталіцах ее, дзе ёсць начальство. Гэта уже сценарий ядерного апокалипсиса, где, ну, Беларусь не будзе играть такой галоўнай відавочнай роли. Одна з, там, з тысяч, ці колькі, некалькі з тысяч ракет, нават калі на тэрыторыі Беларусі ёсць, то все астатнія тысячи, яны на тэрыторыі іншых краін і дзяржаў. І тое, што, напрыклад, ну, амерыканская ядерная зброя знаходіцца на тэрыторыі Турцыі, Германии, по-моему, Голландии, яшчэ некалькі краінаў Европе. Калісьці я про это вывучал, сходу зараз боюсь помылиться, но Германия и Турция докладно. Это же не значит, что эти краины лічаць себе закладниками. Они как бы добраахвотно хочуць эту зброю себе иметь. Вот у их такое адчуванне, что гэта забяспечвае іхнюю бяспеку. То бок тут есть розная логика. В момент холодной войны, противостояния, там, та ж там Маргарет Тэтчер, калі Англия, ну, отстойвала ядерную необходимость иметь ядерную зброю Англии, менавіта як тое, что гэта гарантаванне бяспекі. Так что тут, ну, калі разважаць уже про нейкі удар, то кажуць, вот для того, каб нанесці удар по Беларусі, ну нет, это уже будзе ядерный апокалипсис, тут Беларусь, не Беларусь уже не мае значения. Лукашенко не Путин. Сразу ядерку применит, если шматкропье. Понятно? Значит, не только там на Заходе это без яиц политики. Путин так само где-то уже так погублял свои причиндалы. Да, вот, да, судячи по допису товарища майора с Народного информационного канала. Ну, не хасе. Але, ну, тут вельми классная, по-моему, наша белорусская приказка, да, украинская. З'ел бы он з'ел, а кто же ему даст? В дадзеным выпадку, альбо еще не дал Бог корове, не дал Бог кому там роги, там, карацей такое. Ну, карацей, ну не я, вы же не будете верить белорусской пропаганде, что Беларусь мае нейкі ўплыў на прыняцце рашэнняў про запуск ядерной зброі. Не то, что ўплыў, там и весь персонал расійскі, як паведамлялася, и ясно, что не просто кнопка там в России, а там ніякага ўплыву на это рашэнне Лукашенко не будзе мець. Ну, могуць ему паведаміць, як ему паведамілі в момент нападу на Украину с территории Беларуси. Он же сам 100 разов потом уже заявлял, что я ничего не ведал. Русские войски хотели, ну, повинны были вернуться назад с наших учений, а они чомусь назад вертались праз Киев по той дороге заодно. Так что так и тут. Ну, Лукашенко не Лукашенко, это ядерная российская зброя, и только Россия будет принимать удел при ее выкарыстании.
Добра, давай мы да іншых тэмаў звернемся. Ну і тое, пра што мы ўжо так бы закінулі вуду ці там намекнули, гэта пра візіт пастыра трампаўска у Беларусь і пра вось гэтую сітуацыю з маленнямі, там не маленнямі, ввогуле заявамі это грэма лукашэнкаўскім прапагандыстам. Увогуле я чытаў шмат каментароў, там пратэстанты, евангелісты как бы казалі: да вы не разумееце, ён все правильно зрабіў, невядома ж там як там галоўнае ж як правильно помолиться. А так, ну і увогуле у Бібліі написано там маліся і прабачай там ворага свайго і гэтак далей, гэтак далей. Тым не менш, нават святары, ну да прыкладу Кухта, выказаўся вельмі крытычна адносна гэтай сітуацыі. У цябе якія ўражанні былі? Я вот зараз боюся падацца нейкім цынічным ці нейкім, ну, скажем так, может быть, холодным, но мне вот трошки ўражалі нават ад паважаных людзей такія вот эмоцыі негатыўныя ў сувязі з усім гэтым візітам пастора. Я абсолютно ничего такого не адчуваў. Может быть, тому что я гляжу на гэта вот менавіта палітычна, геапалітычна. Мне это важней. Мне это важней то, что зараз шашні, образно кажучы, Лукашэнкі з амерыканцамі, чым вот гэта, ну что, ад нейкай там, ну, па-першае, сапраўды, многие, особливо протестанты... Легитимизация праз веру. О, боже, многие от того, что там кто-то за Лукашенко что-то... Многие протестанты как раз заявляют, что, ну, представники любых конфессий молятся за уладу. И чему они молятся? И католики молятся за уладу, и белорусские католики молятся. Тому они молятся, каб улада не рабіла злога, каб улада не рабіла грэху, каб улада была доброй до людей, не рабіла нічога антыбожескага в сваёй дзейнасці. Вот сутнасць этой молитвы за ўладу. Так нам заяўляюць і каталікі, і пратэстанты. Такога вот, что дай боженька сілы здароўя Лукашэнку, каб ён і далей мог рэпрэсаваць беларускі народ. Такого не было. Ведаеце, Лукашенко, як вопытны дэмагог, ён адразу, калі сустрэў этого Грэма в сваім кабінеце, он сказал: ну что ж вы за Трампа молитесь, а за мяне не молитесь? То кажа: да боже, не праблема. Вось, скажем за цябе, але сутнасць малітвы, ну то бок гэта можа быць таксама з майго боку дадзена, ну не то что з майго, я цытую людзей, которые так кажуць, можа і гэта дэмагогія в том сэнсе, што ён малился за то, каб гэты чалавек не грэшыў, каб гэты чалавек быў справедлівым правителем ці вось і гэтак далей. Ну факт, што сапраўды, ну хрысціянства такое, яно моліцца за ўладу пастаянна, маючы пры гэтым вось такую фігу ў кішэні, што мы молімся за тое, каб улада на самой справе была добрая да людзей. І нам можа быць людям, ну не знаю, як за цветы, ну недостаткова зацята релігійным, мало релігійным, может быть это и ну тяжко зразумець. А вот то, что теперь я скажу про то, что мне важный этот геополитичный аспект. Лукашенко видовочно спешается отхапить американцев как мага больше. Чему он спешается? По двух неких причинах. Ну, первое, что может быть не первая, но одна з прычын, што ў Амерыцы, ну там все ведаюць, восенню будуць выборы в Конгресс, і можа быць, як на сёння выглядае, што рэспубліканская партыя Трампа іх прайграе, в Конгрессе будзе больш за дэмакратаў, гэта значна абмяжуе дзеянне Трампа, ён стане, як называецца палітыкі, кульгавай качкай. Вось, і ну чаму это можа паўплываць? Можа паўплываць на то, што ім будзе не да знешняй палітыкі, не да Беларусі, а ему прийти переключаться внутренние проблемы, многим его будут звязанные руки и так далее. Коли уж нават не казать про то, ну, я в это не верю, там, что могут быть большасць пачне там импичмент, его не будет, там, в Сенате николи не будет большасці, але ну, это принесе проблемы. Вот. Другое, что может, другі фактор может поменяться вельмі радикально нешта в американско-российских дачыненнях. Калі зараз яшчэ у іх там некая, ну, не открытая война, а некие заигрывания с Трампом протягиваются у Путина с Трампом, то на гэтым фоне дазволены шашні Лукашэнку. Як толькі, ну, скажем, перайдзе да такой, а это цалкам магчыма, што будзе на ножах, но Москва моцна абмяжуе гэтыя лукашэнкаўскія закидоны да Америки, да Трампа. Просто на сённяшні момант пагразіць ему пальчиком, и памятаем, она уже пагразила, калі он збірался ехать на этот Трамповскую Раду мира. Но.
наперад бацькі Пуціна в пекла не лезь трампаўская, вось, то бок его і так маневр абмежаваны. А яшчэ калі іх пагоршыцца радыкальна, но пакуль оно не можа пагаршацца, пакуль не дацягнуты нейкае мірнае пагадненне, яны все адзін ад аднаго залежаць. Плюс вот Путін поедзе в Китай, ему трэба высветліць, што там Сі з Китаем пра них вырашылі, а зараз Расія відавочна уже другаразрадная дзяржава, вырашае ЗША і Китай, а Расія, так сказать, чакае, што сильныя міра всего гэтыя двое вырашыць і як яны паўплываюць на вайну, калі загадаюць Расіі вайну эту сканчваць. Так што в гэтым сэнсе вот такія две ситуации, которые прымушаюць Лукашенку спешацца, і для яго, калі кажуць людзі там вот, калі, я-то перакананы, што не таму, што там ведаючы Лукашенко, но аб'ектыўна, што ему галоўна не калі, ему галоўнае прызнанне, ему галоўная сустрэча з Трампам, яшчэ пажадана в Амерыцы. Гэта але, Віталь, выбачаю, што перабіваю, але у чым выяўляецца гэта яго спешка? Ну, вось он выпускае, вось он зноў сустракаецца уже там бліжэйшыя, дні. Ну, хорошо, вот, глядзі, ён сустрэўся з гэтым Грэмам. Так. Ішлі размовы, там, памаліліся за яго, Грэм там расцёкся. Спешка, што ён але чаму не... на кожнай сустрэчы кажа, што мы прыйдзем да гэтага биг-дила, да этой великай сделки. Ні разу не было агучана, што в гэтай великай сделке можа быць. І все кажуць, што толькі там зняцце санкцыі калі, я уже подозреваю, што тут Лукашенко хоча на нешта большее. А што для яго большее? Нейкія гаранты з боку Амерыкі пра, скажем, тое, што Амерыка не хоча скідаваць Лукашенко. Ну, гэта так, де-факто, а де-юра это будзе, каб аформілась в нейкіх, іншых фармулёўках, там, павага Амерыкі да суверэнітэта Беларусі. Ты думаешь, яго так напалохала сітуацыя з Мадурай? Ён уже не верыць у тое, што схаваецца за спіной у Владимира Владимировича. Справа, што ён, як я лічу в сваіх каментарах, вот недавно, прабачце, гледачі, буду паўтарацца то, што я казал недавно на Белсаце, то, што ён лічыць, што Путин ужо не можа вот ему, не задзены момант, а то, что в России может быть, Путин не будзе ему однозначным гарантом. То бок ён может быть больш за всех нас со сваёй интуицией такой жывёльного политика, которая в некоторых пытаниях отсохла, а в некоторых еще застаецца. Ён лепш за нас ведае, что отбывается в России, и что может быть за Россией ближайшие не просто годы, а может быть месяцы. Не то, что там экономика, я не кажу, что там экономичный обвал это, а вот менавіта гэтые социальные изъявы там внутри Кремля, размовы про там магчымыя там не ведаю перевороты, там про незадавальненне, про то, что Путина как-то уже рыхтуюць. Все это нагнетание, але факт тым, что нешта в России, скажем, падыходзіць, наспевая, наближается. Маецца на увазе, что вот уже законсерваваная ситуация, якая была, и якую, дарэчы, война консервовала, яна меняется, и ставленне до войны этих российских громадян меняется, они уже отчуваюць бомбардировки городов, которые не схаваешь, да, вось, и все это может привести до тых зменаў в России, при которых им будзе не до Беларусі. И Лукашенко это адчувае. Ему уже не один гарант трэба, и нават не два Сі, которые адносна далёка и таксама не так уже зацікаўлены в Беларусі, а три. И вот самое галоўнае там геапалітычная его прынада, геапалітычная рыбіна, гэта Трамп, который он лічыць, что калі Америка яшчэ нейкім чынам дасць ему гаранты, а тут у Америки своя гульня, может быть, скажем шчыра, и при гэтым антыеўрапейская, нават украінская. Я еще не сказал тебе, чаму так Киев активно наезжае на Лукашенко. Может быть, у гэтым есть еще гульня Киева супраць Трампа. В том сенсе, что вот у вас новый там сибручок у Трампа, Лукашенко, а мы-то этого сибручка бутюкаем, а может быть, еще там побомбим что-нибудь, поглядим, как ты его там собираешься, так сказать, оборонять. Мадяр один дрончик запустит, да. И нет сибручка. Нет сибручка, может быть, не так, но может быть, хотя бы покажем ему, что ты не с тым сибруешь, с кем трэба. То бок, в дадзеным выпадку сапраўды ставленне Трампа в американской администрации до Украины, что я в наших эфирах неодноразово осуджал, вось, что он не то, что там не на боку Украины, но я не лечу, что на боку России, он там за себе, за Америку, на Украине намного меньше допомагает, чем нам бы всем хотелось, вось, а фактично нават прымушае я там, Украина вымушана опираться на себе и на Европу, и игноровать Америку, не проигноруешь, что она існуе, але ігнараваць тое, што яна де-факто стаіць не на баку Украіны, а стаіць недзе пасярэдзіне, гэта нам всім не падабаецца, але гульня супраць Лукашэнкі,
якая зараз абвастрылася, гэта в тым ліку, я лічу, можа быць і гульня Киева супраць Трампа. Таким добрым казыром у гэтай гульні Киева, маю на увазе, была б зараз вот буквально бліжэйшым часам сустрэча з Ціхановскай. Так, она будзе і безумоўна в гэтым жа рэчышчы, бо это сімвалічны акт. Але што, дарэчы, трэба сказаць пра амерыканцаў. Вот мы все весь час, я хочу таксама сказаць важнае, каб не было такога негатыву на нашу з вами любимую адміністрацыю США. Паколькі вось, Джон Коул спачатку, вот памятаеце, прывёз ён першую партыю палітвязняў, высадзіл іх в Вільні, і все рады на его пытаются, а чего вот людей фактично выдворили, чего яны не застались в Беларуси. Он кажа, это не то, на что я могу поплывать, я их выделил, я зрабіў добрую справу, а гэта уже бац, потом апетиты американцев растут. И он уже стал потребовать, и официально про это говорю, стал потребовать, каб люди, якія хочуць застацца в Беларуси, каб застались. Из апошняй парты мы ведаем, что большасць 200 человек застались в Беларуси, а только самые, может быть, вядомые и непрымальные для сённяшняга режима беларускага яны з'ехалі за межы. Потым ужо кажа, Коул адкрыта пра это заяўляе, што я ставлю перед Лукашенком пытанне спынення рэпрэсій. Кажа, што за радасць, калі мы вызваляем адных, а вы сажаеце новых. Трэба это спыняць. Пакуль яны не спыніліся, но амерыканцы ўжо ставяць. Трэцяе, раней бы, может, ясна, што сувязі былі, але публічна не абяцаў. Зараз Коул смело абяцае, што званіў, раился со Светланой Георгиевной, как называю чала, Тихановской. Не, просто Светлана Тихановская, вось, ён з ёй раился, ён это публічна сказаў, хаця яшчэ пачатку там нейкіх перамоваў з амерыканцамі Лукашенко говорил не-не, альбо я, альбо яна, а нават не думайце. Зараз ён нахабна з ёй звоніць, паведамляе пра это, то бок амерыканцы весь час павялічваюць свае патрабаванні, апетыты. Вон уже сказалі ж Лукашенко, навошта ты сидзіш за столом з гэтымі bad guys, з кепскімі хлопцамі. Ці трэба сесть з нармальнымі, там, дзе не дыктатары, которых вельмі кепскі лёс, а сидзець з нармальнымі. Яны, то бок, не толькі вызваляюць, яны добіваюцца вот нейкіх, можа быть, паступова, яны упіраюцца в тое, што афіцыйны Менск там кажа, не-не-не, это ніколі мы не пойдзем, добра, яны адступаюць, але потым зноў, то бок, вот так развіваецца амерыканская дыпламатыя. Крок за крокам яны павялічваюць свае патрабаванні. Ну добра, с амерыканскай дыпламатыяй как бы збольшага, ну как бы так, не скажем, что все зразумела, але як уключаецца, не уключаецца і ўвогуле ці магчымы далейшыя працэсы вывядзення з ізаляцыі рэжыма Лукашэнкі і яго асабіста без удзелу ўсё ж таки еўрапейскіх краін. Можа быць, хай не ўсяго Еўрасаюза, але без удзелу прынамсі Літвы, Польшчы. Я думаю, што пакуль на гэта вельмі мала шансаў, і іншы бок, можа і добра, потому что уводить режим изоляции. Хай американцы играют свою, а Европа застаецца сабой, с уликом того, что, на жаль, тут я скажу, на жаль, это уже не один фронт заходний, а при сённяшняй адміністрацыі Трампа гэта как бы дзве розныя в палітычным прынамсі сэнсе цывілізацыі, адна дзейнічае по одному, другая по другому. Что я могу сказать, что вот ты, может быть, былі перабольшаныя нейкія ацэнкі і чаканні ад тых падзеяў, што адбываліся на беларуска-польскім і беларуска-літоўскім трэку. Там вызвалялі пачобата, там пачалі вызваляць гэтыя грузавікі, фуры, трэкі. Вось. І все ўжо людзі падумалі, типа теперь дружба, жвачка і абмен, так сказать, візітамі. Нет. Этого не будзе, я про это говорил. Есть рэчы, которые, просто каб не даводить до войны, которые патрэбны на ўзроўні там, минимальным, там, нормальная межа. До речі, вот бачиш, як працягвае Менска гуляться своим тиском. Вот такие у нас палітычна адукаваныя мігранты. На польскую межу не ходят, яны ведаюць, уже ходят. До апошніх літаральна дзён, да. А на літоўскую, калі вызвалялі пачобата, некалькі тыдняў было ні аднаго чалавека. А на літоўскую сотнямі ходили каждый день. Тады лепшае надвор'е было на беларускай латвійскай мяжы. Латвійска-літоўскую можна хадзіць, аказваць цэлымі сотнямі, то бок ведаюць яны куды ісці, відаць, чыталі Белта, глядзелі, чыталі мукавозчыка і ведаюць, што трэба штурмаваць іншую мяжу. Сыходзячы з геапалітычных меркаванняў. То бок, вось з Літвой пытанне не закрыта. Яно будзе доўга не закрыта, паколькі явна цяпер пытанне калія для беларускага рэжыма ўстае. А як, я не ведаю, там уже пагадзіцца. Там уже кажуць, што па-першае, это агульнаеўрапейскія санкцыі на калій.
не намёкаю, что они могут быть адменены при цяперашняй ситуации, а не палітычнага намёка. Але там типа такі ход конем, что ну американцы могут выкупить этот калий, ці нават выкупить этот весь нежан, да, і паколькі ім калий патрэбны, вось, і гэта уже калий будзе американскі, а на его санкции не распаўсюджваюцца. Ну, ведаеце, в любым же суде заходнім не той, хто, як жартуюць самі юрысты, выйграе той, у каго лепшы, так сказать, юрыст-адвакат. Так и тут может быть каким-то юридычным ухищрением можно придумать, что это калий американский, и тогда Литва не повинна разъясно его вводить санкции. Я только вот так вот бачу, але в целом, ну, ніяких причин для некого кардинального полепшения белорусско-европейских дачыненняў нема. Першае, за что они погоршились? За политичных репрессий в Беларуси, диктаторского режима в Беларуси, а и б, за падтрымки Беларусью расійскай военной машины и агрессии России супраць Украины. Что-нибудь з гэтых прычын знікла? Не. Зніклі нейкія больш тактычныя прычыны, якія былі, напрыклад, мігранtsкі крызіс, арганізаваны Беларусью афіцыйным Менскам на беларуска-польскай мяжы. Крызіс знік, адсюль зніклі некаторыя, ну, открылся один пераход, вось. Ну и все, может быть, абсолютно не выключаю, вот в этих тактичных меркаваннях открыется еще, может быть, штосьці вернется, то, что не подлегая на такие стратегичные санкции. Ну, не ведаю, вернуть чыгунку, я нават не вывучал докладно, ці чыгуначные решения, там они были закрытые в час ковида, они нават были закрытые не от санкций, а потом за агульно-политичной ситуации так и не открылись. Мне здаецца, вернуть чыгуначные износины, это не будет порушением никаких санкций. Все белорусы только обрадуются, да, как не стоять сутки на этих автобусных на межы, как зараз беларусы стаять. Я хотел бы зрабіць невялічкую аб'яўку. Ну, безумоўна, подписывайтесь на телеграм-канал Віталя Цыганкова, читайте яго у Фейсбуку, ну і глядзіце яго штодзённыя матэрыялы на радыёрацыя. Колонки такие. Колонки, да. Аналітычныя, як бы. Типа аналітычныя, а типа палітычнага аналітыка. Палякі, выбачайце, гэта у нас не слово не мае того значения, что у вашей мове. Але я хотел бы зрабіць яшчэ невялічкую такую аб'яву. 21 траўня беларусы азначаюць дзень палітвязня. Менавіта ў гэты дзень у лукашэнкаўскай турме загінуў один з наших вядомых палітвязняў. І акцыі адпаведныя будуць праводзіцца як у Варшаве, у Вільні, у іншых гарадах. Сачыце за абвесткамі у сваіх ну, может быть, гарадскіх, там, рэгіянальных сетках, каб далучыцца да гэтых мерапрыемстваў і выказаць сваю как бы пашану і памяць і пра Вітольда Ашурка, і пра Алеся Пушкіна, і пра іншых палітвязняў, якія ці загінулі, ці просто пакутаюць за кратамі і па сёння. Дык вось пра палітвязняў, можа быць, тут как бы на завяршэнне пытання. Як ты лічыш? Два моманта. Першы, Анджэй Пачобут, вось вызваны нами узгаданы, заявляе, что ён абавязкова вернется бліжэйшым часам у Беларусь. Яму, маўляў, паабяцалі гэта і гэбісты лукашэнкаўскія, і хтосьці там с адміністрацыі лукашэнкаўскай, і ён хоча паехаць і вярнуцца, бо ён мэту такую перад сабой ставіць. І тут адпаведна, ці верыш ты, што ён зможа не толькі вярнуцца свабодна, але і там працягваць нейкую сваю дзейнасць, ну і чаканне ад візіта Коўла наступнага. Я веру, я не бачу прычыну гэта не верыць, я думаю, это магчыма. Іншая справа, што, канечне, в цяперашнім беларускім палітычным клімаце, як это асцярожна, но пры заканадаўстве ён адтуль не можа не паведамляць там для нейкіх СМИ, которые все у нас экстремистские, ну, хіба што можа пісаць сваім Фейсбуку, не праводзіць нейкую такую вельмі ўжо актыўную палітычную дзейнасць. Вось, але, ну, можа быць, ён менавіта хоча вярнуцца, каб сканцэнтравацца на дзейнасці в незарэгістраваным уладамі Саюзе палякаў, вось, где он одна з галоўных асобаў. Там же і ёсць людзі, которые там засталіся на тэрыторыі Беларусі, вось, і ему это безумоўна. Так што я, раз это было, ну, паабяцана, зараз он трошки
ну, скажем, подправить здоровье, разбираться в ситуации, и то, что это магчыма, я думаю, гэта уже справа такая, что калі два бакі там дамовіліся, зараз не такая ситуация, каб Лукашенко гэта так, ну, скажем, гвалтовно парушал такое обещание, и ему это зараз, ну, не патрэбна, там вяртанне пачобата не несе ему пагрозу нейкай там рэвалюцыі внутри Беларусі. Вось. Што да візіта Коўла? Ну, па-першае, хочу азначыць відавочны факт, што калі будзе візіт, будуць новыя вызваленні. Гэта схема ні разу не парушалася, ён не прыедзе просто так, і чарговы раз, калі мы калісь з табой абмяркоўвалі, што чаму, вот, можа быць, там это зімой давно не было візіта, я кажу, ну, значыць, даволі напружаныя перамовы адбываюцца, значыць, не прыйшлі, да, і калі да нейкай агульнай там згоды па, не ведаю, па колькасці, па прозвішчах і па тых пунктах, што могуць амерыканцы даць Лукашенку, калі ён уже поедзе, мы будем знаць, что значит эта дамоўленасць уже в принципе ёсць, без этого не приедзе. Так что кожны раз нам, ну, скажем, так называюць аглядальнікамі, задаюць пытанне, что Беларусь можа, да, атрымаць ад ЗША на гэты раз. Ну, гэта тыя ж самыя тэмы, гэта калі, гэта адкрыццё в нейкай ступені, адкрыццё, актывізацыя працы амбасады, але я кажу, это все тактычнае, галоўнае для Лукашэнкі, гэта вось тая моркаўка, якую трымаюць его перад носам, за якой ён бежыць, это сустрэча з Трампам. Хутчэй за ўсё в Амерыцы, ну уж Беларусь это малаверагодна, в Амерыцы хутчэй за ўсё, гэта для яго важней, чым все гэты мільярды. Чакай, Грэмжашка, здаецца, ці хто это сказаў? Сказалі, што про... приедзе, ну да. Да, запрасі ты Трампа, памяняй клюшку для хакея на клюшку для гольфа. Да, там же яшчэ казалі, што недзе пад Мінскам нават ужо гольф по поле адпаведнае, там ужо падрыхтаванае. Ну вот сыходзячы, калі глянуць статыстыку, што Трамп вельмі рэдка вылетае з ЗША, только па такіх вялікіх... Ён же паабяцаў до конца года до Пуціна прилететь. Да, до таких великих подеях, як там, умовно скажем, Китай, там, ну, Путин минулый раз был на Аляске, на территории США, то бок для, скажем так, не самой галоўнай краіны в свете, Беларуси, навряд ли Трамп приедет. Так что хутчэй вы до нас, як ты в анекдоте про Колыму, лепш вы до нас. Так что хутчэй Лукашенко хочет приехать в Америку, и вот гэта, а ніякія не санкции, ніякая не амбасада, гэта з'яўляецца галоўным для Лукашэнкі, і сам візіт, і нейкі вось той big deal, про который ніхто не сказал. Раней, памятаюць, калі все это пачыналось, год назад говорили, что в принципе big deal это скасаванне всех санкцыяў на вызваленне всех палітвязняў. Мне здаецца, гэта Менску мало. Ну что значит скасаванне санкцыяў? Ну, американские санкции на экономику не ўплываюць так, як еўрапейскія, вогуле не ўплываюць там. Это было мела сэнс, каб Европа паслухалась Америку, але в свой час Лукашенко зразумел, что он переоценил Вашингтонский обком и брюссельский райком. Вашингтонский обком, да, он уже не слухается при Трампе. Поэтому это абсолютно экономичного сенса немає ніякого, только такие политичные идейные обмены американских санкций. Мне здаецца, цяпер ему хочется больше, а менавіта некую дамову, подписанную осадками урачыста, где США там что-то признают и кажут, что не будем тебе звергать ніколі. Ну вот умовно скажем, на самой справе на папіры это будзе гучаць як павага да беларускага суверэнітэта, адмова ад санкцый, іншых гвалтоўных дзеянняў супраць цяперашняй беларускай улады. Вот мне здаецца, он штосьці этого хоча. Ну, Будапешtsкі мемарандум 2.0, да. які нікому не зашкодзіла парушыць. Да, но это другое. Дякую вялікі. Віталь Цыганкоў быў у нас у эфіры. Слухайте, глядзіце, чытайце Віталя і яго калонку. Ну і не забывайся про YouTube канал Еврорады. Ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. До сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве, дякую.